120 струн у 2 ярусы, жахлівы напамін аб мінулай вайне і вялікі камень агульны для ўсіх надмагільны помнік. На цырымонію перапахавання ахвяр брэсцкага гета прыйшлі сотні людзей. Прадстаўнікі ўлады, яўрэйскай супольнасці, проста неабыякавыя брастаўчане. Былі і замежныя госці, дыпламаты, журналісты, актывісты грамадскіх арганізацый. Сённяшняя падзея ў Брэсце гаворыць свету, што Беларусь не забывае аб тых жахлівых рэчах, якія тут адбываліся. І мы ушаноўваем памяць тых, хто загінуў, і паўтараем словы «ніколі зноў». Падчас ліквідацыі брэсцкага гета нацысты вывезлі і знішчылі каля 17 тысяч яўрэяў. Тых, хто схаваўся, пазней вышуквалі, расстрэльвалі ў гарадскіх дварах. Ёсць меркаванне, што менавіта іх астанкі знайшлі падчас будаўнічых работ на перасячэнні вуліцы Куйбышева і праспекта Машэрава. Раскопкі паказалі, лік ахвяр ідзе на сотні. Наконт далейшага лёсу астанкаў выказваліся розныя меркаванні. У выніку іх вырашылі перанесці на могілкі. У гэтым пытанні гарадскія ўлады і яўрэйская супольнасць дасягнулі кампрамісу. Конфликта никакого вообще-то не было. То есть городские области очень с большой готовностью пришли и приступили к этой работе. Мы были очень рады услышать, что никаких препятствий фактически не будут и не могут быть. И было абсолютное соглашение в тот момент, как мы объяснили, что нужно, чтобы сделать, чтобы это было настоящие еврейские похороны. И мы очень благодарны за это. Памінальнай малітвы ахвяры фашысцкіх акупантаў чакалі больш за 70 гадоў. Па свецкай традыцыі да магілу складаюцца кветкі, а ў цырымоніі бяруць удзел ваенныя. Напрыканцы цырымоніі ў агульную магілу кідаюць па лапаце зямлі. Ушануюць памяць трагічна загінуўшых і ў тым месцы, дзе знайшлі іх астанкі. Это будет подвышенная зеленая зона, на которой невозможно сделать парковку или какие-то даже игры проводить. Что касается со стороны улицы Машерова, на перекрестке Машерова-Куйбышева, мы готовим какой-то знак. Но этот знак не должен дублировать то, что мы уже имеем на перекрестке Дзержинского и Куйбышева. И в данной ситуации идет такая работа конкурсная. Есть хорошие проекты, которые будем обсуждать. Пасля жалобнай цырымоніі на могілках засталіся валанцёры з Ізраіля. Яны прасачылі, каб пахаванне адбылося згодна з рэлігійнымі канонамі. Лічыцца, што тады душы закатаваных нарэшце адправяцца ў неба. Астанкі больш 1200 мірных жыхароў Брэста, што загінулі ў гета падчас вайны, нарэшце знайшлі свой апошні спачын у гэтай агульнай магіле. Аднак гісторыкі і краязнаўцы сцвярджаюць, што ў горадзе можа быць яшчэ немала пахаванняў часоў вайны. І, адпаведна, гэтая жалобная цырымонія далёка не апошняя. Валентин Бойко, Роман Філюціш, тэлерадыёкампанія «Брэст».